Вы з намі, а гэта значыць, імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день, дорогие глядачи. Мы студенты факультета истории и межкультурных коммуникаций Гомельского державного университета имени Франциска Скорыны. Я Микита и капитан нашей команды. Хочу представить вам своих сябров. Павел, еще раз Павел, Виктория и Анастасия. Спадзяюсь, что эта гульня и вам, и нам сподобается. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. З гаспадаром сябруе, дом вартуе. По-руску – дерево, по-белоруску – чырвоны, рэдкі, зайцаў. Частину мовы назовите. Колькі ў Беларусі гарадоў мільённікаў? Як называецца найбольш старажытны перыяд у гісторыі чалавецтва? У 14-18 стагоддзях многія беларускія гарады валодалі правамі самакіравання. Па ўзору якога нямецкага горада было створана гэтае права? Назовите имя народного поэта Барадулина. У якім беларускім горадзе знаходзіцца скульптура Бабра Самуілавіча? Працягніце радок Пімена Панчанкі, і ўсё мілагучна для слыху майго, і звонкае дзе, і густое. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Якая частина мовы абазначае дзеянне? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Яшчэ раз прывітанне. Мяне завуць Павел. Я выбіраю катэгорыю гісторыя і буду гуляць першым. А я Вікторыя. Выбіраю катэгорыю культура і буду гуляць другой. Прывітанне яшчэ раз. Мяне завуць Павел. Мне засталася катэгорыя мова і гуляць я буду трэці.
Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Павел, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія ўдзельнікі застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Павел, я рада вітаць вас у гэтай студыі, у вялікай студыі. Добрый дзень. Добрый дзень, мне вельмі прыемна. Скажыце, калі ласка, вось вы адразу сказалі, што гісторыя – гэта тая тэма, па якой вы будзеце гуляць. Вы нават не разглядалі мову і культуру? Ну, я выбраў гісторыю, таму што я вучусь на гістарычным факультэце Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Гісторыя мне была заўсёды цікава, я любіў яе вывучаць у школе і зараз вывучаю в універсітэце, таму гэтую катэгорыю я выбраў. Скажыце, вы студэнт якога курса? Першага. Адкуль прыехалі? Я з Лоева, вельмі прыгожы невялікі гарадок на самай мяжы Украіны з Беларусю. Там, дзе рака Сож упадае ў Днепр, вельмі прыгожы. Гэта цудоўныя мясціны. Да. Скажыце, калі ласка, а вось у Лоеве вы вучыліся і адразу ведалі, што вы будзеце у будучым гісторыкам? Да, я вучыўся ў школе з 6 класа, начаў прымаць удзел у алімпіядах. Так. І ў 10-11 класе быў удзельнікам рэспубліканскай алімпіяды па гісторыі. Вельмі прыемна, Павел. Скажыце, у вольны час, што вы любіце рабіць? Я вельмі люблю чытаць кнігі. А вось любімыя? Ёсць любімая літаратура, любімыя аўтары? Я люблю чытаць мастацкую літаратуру, але на гістарычную тэму. Такія аўтары, як Эрых Марыя Рэмарк, Генрых Сянкевіч. Дзякуй. Павел, ну што, пачынаем? Пачынаем. У вас 6 пытанняў будзе. Падчас вось гэтага такога гульнявога іспыту адзін раз можна ўзяць дапамогу вашых сяброў. Добра. Пачынаем. Першае пытанне. Як называюцца арабскія сярэбраныя манеты, якія ў 9-10 стагоддзях сустракаліся на землях сучаснай Беларусі? І варыянты. Дірхемы, рэялы ці дінары? Я лічу, што правільны адказ А, дзірхемы. Гэтыя арабскія манеты хадзілі на тэрыторыі сучаснай Беларусі і да нашых дзён знаходзяць іх пры раскопках у розных месцах нашай краіны. А мне здаецца, вось, я не спецыяліст, я чытаю дірхемы, дінары. Бачыце, такія назвы падобныя. Вы нічога не пераблыталі? Я ўсё ж такі лічу, што правільны адказ А. Сапраўды, Павел, гэта не рэялы. Зараз у музеях нашай краіны даволі часта можна сустрэць дірхемы. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Малайчына, я вас віншую і працягваем выпрабаванне. Працягваем. Павел, наступнае пытанне. Як у часы Вялікага княства Літоўскага называўся падатак з вытворчасці і продажу моцных спіртовых напояў? І варыянты. Гіберна, шарваркі ці чопавае? Правільны адказ точна не Б, бо шарваркі гэта павіннасць па рамонту дарог і мастоў. А вось правільны адказ я лічу паміж варыянтамі А і В. Мне чамусьці бліжэй В, чопавая. А чаму? Штось такое я памятаю, але не магу даць адназначны адказ на гэтае пытанне. А як думаеце, што такое гіберна? Ну, магчыма, гэта тоже якаясь павіннасць. Ну, гэта сапраўды. Тры назвы павіннасцей. Гіберна – это таксама павіннасць. Я спадзяюсь, што правільны адказ В. Чопавая. Шарваркі – гэта сапраўды грамадская працоўная павіннасць, пераважна па будаўніцтве і рамонце дарог і мастоў. Вы абсалютна дакладна сказалі.
А вось гіберна від грашовай павіннасці ў гараджан у Вялікім княстве літоўскім, якую плаціла насельніцтва гарадоў на ўтрыманне войска узімку. А чопавае гэта якраз падатак з вытворчасці і продажу моцных спіртовых напояў. Я вас віншую. Дзякуй. Наступнае пытанне. У якім беларускім горадзе адбылася адна з буйнейшых дыверсій Вялікай айчыннай вайны, падчас якой былі знішчаны 4 эшелоны нацыстаў, што накіроўваліся на фронт. І 3 варыянты адказаў: Мінск, Асіповічы, Гомель. Адна з буйнейшых дыверсій Вялікай айчыннай вайны была ў Асіповічах. Гэта точна правільны адказ. На жаль, я забыў прозвішча гэтага чалавека, які... Фёдор Крыловіч. Да, руководзіў Крыловіч. Ён узначаліў гэту аперацыю, і яна ўдалася і ўвайшла ў падручнікі па гісторыі, і зараз мы вывучаем гэтую аперацыю таксама. Таму правільны адказ Б. 30 ліпеня 1943 года Фёдор Крыловіч у Асіповічах знішчыў 30 танкаў «Тыгр» і «Пантэра», а таксама вялікую колькасць боепрыпасаў і паліва ворага, якія накіроўваліся на фронт. І гэта было у Асіповічах. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Малайчына, Павел. Ну, наступнае пытанне. Вядомы мінеролаг, геолог і географ беларускага паходжання, дзякуючы сваім навуковым даследаванням, быў абвешчаны нацыянальным героем Чылі. Пра каго гаворка? Пра Ігната Дамейку, Зыгмунта Мінейку ці Яна Чачота? Гаворка ідзе пра Ігната Дамейку. Гэта вельмі знакаміты беларус, ураджэнец Беларусі, які ўнёс вялікі ўклад у развіццё Чылі. Ён вывучаў горныя пароды, узначальваў універсітэт чылійскі, і ён сапраўды быў абвешчаны нацыянальным героем Чылі. А Зыгмунд Мінейка, Ян Чачот – гэта тыя людзі, якія маюць непасрэдную сувязь з гісторыяй Беларусі. Так, напрыклад, Ян Чачот, ён быў знакаміты фалькларыст. Выдаваў ён такія кнігі на рускай мове. Яны назваліся «Путешествие по Полесью» і беларускаму краю. Ось Гомельшчына, Брэская вобласць. Зыгмунд Мінейка звязаны з Грэцыяй, а Ігнат Дамейка з Чылі. Вы правільна адказалі. Малайчына, Павел. Дзякуй. Наступнае пытанне. Павел, паглядзіце, калі ласка, на фотаздымак і адкажыце, якой гістарычнай падзеі прысвечаны гэты помнік? 3 варыянты. Бітва каля Лясной, Барадзінская бітва ці бітва каля Галоўчына? Гэты помнік прысвечаны вельмі знакамітай бітве, адной з найбуйнейшых бітв Севернай вайны. Бітва каля Лясной, у Магілёўскай вобласці яна была. Пётр I, войскі расійскай імперыі разграмілі тады корпус шведскага генерала, які ішоў на дапамогу шведскаму каралю Карлу. Гэта было ў 1708 годзе. І Пётр I назваў гэтую бітву каля Лясной мацерыю палтаўскага сражэння. І вось гэты помнік, ён устаноўлены ў гэтай вёсцы Лясной. Правільны адказ на гэтае пытанне варыянт А. Зразумела. Калі бачыце гэты помнік, згадвайце пра шведаў пад Палтавай. Гэта бітва каля Лясной. Вы правільна адказалі. Малайчына, Павел. Засталося адно пытанне. І у вас ёсць дапамога каманды. Як называлася адзінка вымярэння плошчы ў часы Вялікага княства Літоўскага, роўная 21,36 гектара?
і варыянты. Дзесяціна, морг ці валока? Правільны адказ на гэтае пытанне. В. Валока. Гэта адзіна вымярэння плошчы. Знакамітая вельмі рэформа ў сярэдзіне 16 стагоддзя была ў Рэчы Паспалітай такая каралева Бона Сфорца, якая нарадзілася ў Італіі. І калі яна прыехала сюды к нам, яна была жонкай караля Сігізмунда I Старога, маткай Сігізмунда II Аўгуста. І вось была такая праведзена рэформа устава на валокі, і была ўведзена гэтая адзінка вымярэння плошчы, якая называлася валока. Ну, глядзіце, на мой погляд, дзесяціна, наколькі я памятаю, гэта налог. Гэта шматзначнае, дарэчы, слова, шматзначнае. Дзесяцінамі вымяралі і плошчу, і мера плошчы. Гэта і сам падатак. Трошкі вы мяне хочаце збіць з правільнага шляху, но Не, я у просто мяне говорю, што гэта ёсць шматзначнае падказка ад маёй каманды. Ёсць. І яе... Давайте выкарыстаем гэтую падказку. Вядома, на гэта давайте, пытанне давайте. ўжо 6-е, Я не апошняе. супраць. Таму Давайте. Шановная каманда, вы нас бачыце, чуеце? Павел хоча, каб вы падтрымалі яго думку, ці, наадварот, не падтрымалі. вялікі дзякуй за дапамогу. Павел, ну вось усе 4 чалавекі сказалі, што гэта валока. І якое рашэнне вы прымаеце? Варыянт вы валока. Павел, ну няма сэнсу супраціўляцца, няма сэнсу вас блытаць. Вы і каманда адказалі правільна. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Павел, у вас 60 балаў. Я прапаную вам прымножыць вашы балы. Што трэба зрабіць? Паставіць гэтыя вашы балы на кон, усе ці іх частку. Я вам задам пытанне. Яно будзе з іншай катэгорыі і не будзе мець варыянтаў адказаў. Адказваеце, вашы балы прымнажаюцца. Я думаю, што ў мяне дастатковая колькасць балаў, і я не буду рызыкаваць. Дзякуй вялікі вам, Павел. Вялікі дзякуй вам. Будзем спадзявацца, што вось гэтая колькасць балаў дазволіць вам называцца пераможцам. Вялікі дзякуй. Віка, вы назіралі за гульнёй Паўла, і як вам падалося? Цікава яму тут было, страшна было? Мы назіралі за Павлом і адказалі ўсёй камандай. Зразумела. А скажыце, калі ласка, у вас якая грамадзянская пазіцыя? Я актыўная беларуская грамадзянка, имею актыўную грамадзянскую пазіцыю і являюсь лідарам на сваім факультэце. У будучым хацела бы звязаць сваю жизнь з беларускай навукай і стаць гістарычным даследчыкам. Цікава, Вікторыя, цікава. Ну, у вас катэгорыя культура. Давайте разгледзім першае пытанне. Давайте. Давайте. Адам Міцкевіч, славуты беларуска-польскі паэт. У сваіх творах уславіў вядомае беларускае возера. А якое? 3 варыянты: Свіцязь, Нарач ці Чырвонае. Я считаю, что гэта ўсё ж таки адказ Б. Вы думаеце Нарач адразу. А дзе возера Чырвонае знаходзіцца, вы ведаеце? Я дакладна не ведаю, где яно находится. Возера Чырвонае знаходзіцца ў Жыткавіцкім раёне. Гэта самае Палессе. І вы выбіраеце... Я выбираю адказ Б. Б. Не Чырвонае і не Свіцязь. Б. А я прачытаю урывак з твора Адама Міцкевіча. І мы адразу знойдзем правільны адказ. Дарэчы, гэта сапраўды не возера Чырвонае. Гушчар лесу пахне чаборам і мёдам, жывіцы настоем смалістым. Там возера Свіцязь, як шыбіна лёду, ляжыць паміж дрэваў цяністых. Вы адказалі неправільна.
Правільны адказ – возера Свіцязь. Вікторыя, нічога страшнага, так бывае. І наступнае пытанне для вас. У якім з беларускіх гарадоў знаходзіцца славуты Барысаў камень? І варыянты Барысаў, Полацк ці Камянец. Возможно, вариант А – назва камня, говорящая и говорит о принадлежности места, где он находится. История Беларуси я ведаю об том, что камень получил свою назву не от региона, а об славутого нашего исторического деятеля Барыса. Поэтому все ж таки вариант В. У даўнія часы валуны траплялі ў пэўныя мясцовасці разам з ледавіком. Ось да Гомельскай вобласці ён не дайшоў, бо тут ужо было цёпла, і камянёў у Гомельскай вобласці няма. І ў Брэсцкай вобласці таксама іх невялікая колькасць. Таму гэта не Камянец. Пры наведванні Сафійскага сабора усім без выключэння кінецца ў вочы неабсяжны валун, які знаходзіцца ля падножжа велічнага храма. Гэта і ёсць Барысаў камень. Вы адказалі неправільна. Правільны адказ – Полацк. Віка, нічога страшнага. Наступнае пытанне. На якое стагоддзе прыпадае жыццё і дзейнасць Кірылы Тураўскага? 10, 12 ці 14 стагоддзя? Кирилл Туровский родился уже после того, как на Беларусь пришло православие. А на Беларусь оно пришло в 862 году, где и появился наш первый православный город Полоцк. Все житё свое посвятил просветительской деятельности в городе Турове. Поэтому я выбираю отказ Б. Ну што ж, звестак пра жыццё і дзейнасць Кірылы Тураўскага няшмат. І гэта сапраўды не 14 стагоддзе і не 10. Гэта 12 стагоддзе. Вы правільна адказалі, віншую. Малайчына, Вікторыя. Наступнае пытанне, 4. Хто аўтар слоў дзяржаўнага гімна Беларусі? Макар Краўцоў, Міхась Клімковіч і Наталья Арсеньева. У вас ёсць дапамога каманды. Все ж таки я возьму допомогу команды. Я выбираю отказ Б. Але хочаце І пракансультавацца со своей командой. Ну добра, Вікторыя, я не буду спрачацца. Шаноўная каманда, я спадзяюся, што вам падабаецца гульня Вікторыі. І вы дапаможаце? Да, конечно. Калі ласка. Климкович, думаю. Дякую моей команде за отказ. Вікторыя, мы атрымалі падказку. Усе 4 чалавекі прагаласавалі за Міхася Клімковіча. Все ж таки я выбираю отказ Б. Михась Климкович. У 1955 годзе музычная кампазіцыя была зацверджана для гімна Беларускай ССР, а тэкст напісаў Міхась Клімковіч. Гэта правільны адказ. Вы адказалі правільна. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне, 5. Беларускія грошы ў 90-е гады 20-го стагоддзя пяшчотна называлі, як называлі? Зайчики. Зайчыкі. Таму што на купюры наміналам у 1 рубель была выява зайца. А які прадстаўнік беларускай фауны быў на купюры 10 рублёў? Рысь, бабёр ці воўк? Я все ж таки выбираю поміж А и В. Так, рысь ці воўк. А вы, вось якая логіка тут? Як вы выбіраеце? Просто вось, што сэрца падказала? Ці па памерах неяк? Я больше выбираю по значности этого животного.
Я ўсё ж такі считаю, што гэта бабёр. Ён больш значны для нашай фауны. Бабёр, гэта якраз 10 рублёў. А воўк тады, на вашу думку, гэта будзе больш ці менш? Менш. Усё ж такі выбіраю варыянт Б. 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 Гэта не воўк сапраўды, бо воўк быў на 5-рублёвай купюры. На 3-рублёвай быў бабёр, а рысь была якраз на 10-рублёўцы. Вось ён правільны адказ. 6-е пытанне. Выйду, гукаю, маўклівы прастор. Пахне чабор. Пахне чабор. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Янка Купала, Пятрусь Броўка ці Максім Богданович? Ну, больш беларускім аматарам літаратуры і нашым класікам считаецца Янка Купала наравне з Якубам Колусам. Па гэтаму я ўсё ж такі считаю, што гэтыя радкі напісаў Янка Купала і выбіраю варыянт А. Янка Купала. Купала. Шэпчуцца явар з калінаю, сумнай даліне над ярам. Гэта Янка Купала. Зорка Венера взышла над зямлёю. Гэта Максім Богданович. Пахне чабор. Гэта Пятрусь Броўка. Вы адказалі неверна. Правільны адказ – Пятрусь Броўка. Вікторыя, у вас 20 балаў. Гэта, для складанай гульні гэта добрая сума. Вы можаце сваю колькасць балаў прымножыць. Вы ўвогуле рызыковы чалавек? Часова магу быць такой. Так. Я вам прапаную з 20 балаў зрабіць 40. Што трэба? Вы ставіце ўсе свае балы, 20 балаў, на кон. Я вам задаю пытанне з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. Вы на яго адказваеце, і у вас 40 балаў. Вядома, вынік, Паўла, вы не перасягнеце, аднак 40 балаў у вас будзе. Хацела бы паставіць 10 балаў, каб у мяне які-то быў запас балаў. Добра. І у вас пытанне з гісторыі, дарэчы. Увага. Як у сярэдневяковых беларускіх гарадах называліся арганізацыі рамеснікаў, створаныя для каардынацыі сваёй творчай дзейнасці? Цэхі. Вы адказу адразу даеце? Зразу даю адказ на пытанне. Гэта цэхі. Вы дакладна ведаеце? Дакладна знаю, як гісторык. Вікторыя, чаму ж тады толькі 10 балаў паставілі на кон? Маглі ж прымножыць. Дзякуй вам. Я віншую вас, у вас 30 балаў. Вы рызыковы чалавек, разумніца, вы малайчынка. З вамі вельмі цікава і прыемна гуляць. Дзякуй вялікі. Дзякую за гульню. Павел, я вітаю вас у гэтай студыі. Скажам так, трэцім гуляць, мне здаецца, даволі лёгка. А вам як здаецца? Мне таксама падаецца, што гэта даволі лёгка, бо вынікі мінулых удзельнікаў вядомы і неяк лягчэй. У вас мова? Звычайна гісторыкі, бачыце, разабралі спачатку гісторыі, потым культуру, мова засталася. Як вы з беларускай мовай? Канешне, я бы больш жадаў выбраць якуюсь катэгорыю наогул гісторыю ці культуру, але раз уж дасталася мова, прыйдзецца змагацца. А дарэчы, Павел, дзе вы нарадзіліся? Я нарадзіўся ў Святагорскім раёне, рабочы пасёлак Сасновы Бор. Павел, першае пытанне па мове. Пачынаем. Які знак прыпынку ставіцца паміж дзейнікам і выказнікам, калі яны выражаны назоўнікамі ў назоўным склоне? І варыянты. Коска, працяжнік ці ніякі знак прыпынку не ставіцца? Мне чамусьці падаецца, што ніякі знак прыпынку не ставіцца ў гэтым выпадку. Дзейнік і выказнік у сказе, калі яны выражаны назоўнікамі. А вось паспрабуйце складзіць такі сказ. Я, напэўна, змяніў бы свой адказ і адказаў бы, што гэта працяжнік.
Вы придумали сказ? Ну, мне падаецца, напрыклад, чалавек-касманаўт. Мне падаецца, што ў такім выпадку стаяў бы працяжнік. Усё ж такі. Гэта правільны адказ, Павел. Наступнае пытанне. Скрыпень. Здагадайцеся, на што здольны скрыпень? Што ён робіць? Ён плавае, ён спявае ці расце? Ну, вось давайте паспрабуем паразважаць. Давайте. Чамусьці слова скрыпень у мяне асацыюецца за словом скрыпець. Так, Ну, гэта значыць издаваць пэўныя гукі. так. І таму я б, напэўна, адказаў, што спявае. Вы думаеце, што скрыпень – гэта назва птушкі? Штосьці падобнае. Скрыпень не рыба і не птушка. Гэта расліна. Скрыпень – гэта Іван-чай па-руску, скрыпень па-беларуску. Наступнае заданне. Якое словазлучэнне ужыта правільна? Пайсці за грыбамі, пайсці ў грыбы ці пайсці па грыбы? Вось якая норма існуе у беларускай мове? Мне падаецца чамусьці, што, калі я не памыляюся, ўсё ж гаварылі пайсці ў грыбы. Я выбіраю варыянт адказа пайсці ў грыбы. Асаблівасці беларускага кіравання. Беларусы ходзяць у лес, у ягады і ў грыбы. Вы правільна адказалі. Вы малайчына, малайчына. Наступнае пытанне. Якое слова не з'яўляецца сінонімам для двух іншых? Скроні, ланіты, шчокі. Скроні – гэта калі перакладаць на рускую мову віскі. А вось цяжкасць у мяне выклікае слова ланіты. Ось цікава, ці ланіты гэта лішняе, так? Ці ланіты гэта сінонім да скроні, ці ланіты сінонім да шчокі? Як тут быць? У вас, дарэчы, ёсць дапамога каманды. Напэўна, трэба яе выкарыстаць ужо зараз. Гэта якраз той момант, так? Дапаможаце Паўлу? Ну і цудоўна. Вялікі дзякуй маёй камандзе за дапамогу. Так, усе чацвёра адказалі, што не з'яўляецца сінонімам для двух іншых слова скроні. Я, напэўна, пагаджуся сваёй камандай і таксама адкажу скроню. Ланіты – гэта слова старажытнае. Гэта тады, ў былыя часы, нашы продкі гаварылі ланіты. А мы зараз гаворым шчокі. Вы правільна адказалі. Правільны адказ. Скроні. Наступнае, пятае пытанне. Павел, якое значэнне мае беларускае выслоўе трапіць да абрама на піва? Это фразеалагізм такі. Чулі вы такі? Не. Не? Вось што ён абазначае? Ажаніцца, памерці ці разбагацець? Мне падаецца, што мае значэнне разбагацець. Вось чалавек працаваў І пайшоў на і піва. пайшоў на піва да Да абрама. Трапіць да абрама на піва, памерці. Такое ж тоже можа быць. Можа. Але я ўсё ж такі схіляюся да варыянта адказа разбагацець. Вы аптыміст, Павел. Так? Магчыма. Павел, гэта канчатковы адказ? Так. Ну, сапраўды, калі чалавек жэніцца, гэты фразеалагізм не ўжываецца. Трапіць да абрама на піва – гэта не разбагацець. Гэта значыць памерці. Вы неправільна адказалі. Аднак мы ведаем, што вы аптыміст, і гэта цудоўна. Наступнае пытанне, яно і апошняе пытанне. У якім з гэтых слоў
Націск падае не на другі склад. Словы перад вамі, я наўмысна іх не буду прамаўляць. Ну, у слове знахар я бы націск паставіў ўсё ж таки на другі склад. На другі гэта значыць знахар. Так. А прамовілі вы знахар. Бывае такое, Так, памыліўся. значыць, знахар ці знахар, на вашу думку? Знахар ўсё ж таки. І ў слове рубель таксама на другі склад. Ну і таму застаецца варыянт звычай, які я і абіраю. Можа, яшчэ раз перагледзець гэтыя словы? Можа, ўсё ж такі знахар ці рубель? Ну, ўсё ж мне падаецца, што звычай. Ось падабаюцца мне гісторыкі. Яны як сказалі, Так то і ўжо будзе. са свайго слова гэтага не сыдуць. Рубель. Менавіта так правільна прамовіць трэцяе слово. Знахар. Менавіта так правільна прамовіць першае слово. І звычай. Вы правільна адказалі. Малайчына, Павел. Малайчына. Павел, у вас 40 балаў. І вы прэтэндэнт на перамогу. Я нагадаю, у Паўла, які гуляў гісторыю першым, у яго 60. У Вікторыі 30, у вас 40. Але вы ж можете прымножыць свае балы і абысці ўсіх. Я вам прапаную усе свае балы альбо іх частку паставіць на кон. Я вам задам пытанне. Яно будзе з іншай катэгорыі, не будзе мець варыянтаў адказаў. Я паставлю, напэўна, усе свае балы. Вы рызыковы чалавек. Так. Гэта прыемна. Ну што ж, давайте гуляць. Зараз перад вамі з'явіцца карціна. Гэта знакамітая карціна. Чорны супрэматычны квадрат. Які вядомы мастак беларускага паходжання з'яўляецца аўтарам гэтага твора? Мой адказ будзе Казімір Малевіч. Вы вельмі хутка далі адказ. Так. У вас была магчымасць яшчэ падумаць. А навошта гэта рабіць, калі вы правільна сказалі і ўсё ведаеце? Гэта правільны адказ. Казімір Малевіч. Павел, я вас віншую. Што б вы хацелі сказаць гледачам, патэнцыяльным гульцам гэтай тэлевіктарыны? Патэнцыяльным удзельнікам гэтай віктарыны і сучасным гледачам я, напэўна, парэкамендаваў бы заўсёды развівацца, рухацца наперад, не баяцца рызыкаваць і заўсёды глядзець на жыццё з аптымізмам. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, ну а падарунак сёння забірае Павел. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо іх за багацце не купіш.